25 красавіка 1909 года быў забіты Александр Савіцкі, рэальны чалавек, жыццё якога мы ведаем больш з легендаў. Да гэтай пары няма паўнавартаснай біяграфіі Савіцкага, хаця ён сам, яго дзеянні былі апісаны многімі пісьменнікамі, у тым ліку Владимиром Караткевічам. Хто ж такі Александр Савіцкі? Для ўладаў ён злачынец і рабаўнік. Для простых людзей абаронца і рэвалюцыянер. Адным словам, такі беларускі легендарны Робін Гуд пачатку 20-го стагоддзя. Непасрэднага прамога дачынення да Оршы Савіцкі не меў. Але ягоны атрад дзейнічаў у тым ліку і ў нашых краях. У прыватнасці яго дзейнасць зафіксавана ў горках. І больш за тое, ён быў настолькі легендарным, што у тым ліку і аршанская моладзь стварала групы так званых савічанаў. То бок ён уплываў на розумы людзей пачатку 20-го стагоддзя. Нарадзіўся Савіцкі ў 1888 годзе ў Полацку. Сюды яго бацька пераехаў з Вільні, хаваючыся ад рэпрэсіяў пасля паўстання Каліноўскага. Ну, прынамсі, пра гэта казала сямейная легенда. Ужо ў 1905 годзе 18-гадовы юнак далучаецца да рэвалюцыйных падзеяў. Да, у 1905 годзе была таксама рэвалюцыя. Ён распаўсюджвае літаратуру, удзельнічае ў дэманстрацыях, а ў Мінску нават патрапляе ва ўдзел у курлоўскім расстрэле. На шчасце, тады куля праляцела міма яго. У Магілёве ён заклікае рабочых захапіць мясцовую турму. У Чарнігаве арганізоўвае рабочы клуб. Але рэвалюцыя спыняецца, а вось імпэт у маладога чалавека не спыняецца. У выніку Савіцкі вырашае дзейнічаць самастойна, без іншых рэвалюцыйных груп. Фактычна ён стварае атрад, партызанскі атрад з 200 чалавек. Вельмі добра навучаных і вельмі дысцыплінаваных. Яны займаліся нармальнай такой рэвалюцыйнай справай таго часу. Забівалі паліцэйскіх, рабавалі банкі. Да, рэвалюцыя 1905 года, яна такая, без ружаў. Узгадайце хаця б біяграфію Махно альбо Сталіна. Толькі ў адрозненні ад Махно і Сталіна ён не быў анархістам, не быў камуністам. Хутчэй яго можна характарызаваць все ж такі як беларускага нацыяналіста. Як Робін Гуд, Савіцкі, паводле легенды прынамсі, значную частку нарабаванага аддаваў бедным сялянам. Забіваў паліцэйскіх ён толькі тады, калі яны непасрэдна крыўдзілі сялянаў. Больш за тое, спачатку ён дасылаў ім ліст з папярэджаннем, а калі тыя не выпраўляліся, вот тады ўжо... Што з гэтага праўда, а што легенды, дакладна ніхто не скажа. Але арэол народнага абаронцы ў яго з'яўляецца. Слава пашыраецца на ўсю Магілёўскую губернію, якая тады была вельмі вялікая. Канешне, паліцыя спрабавала яго злавіць. У Гомелі аднойчы паліцэйскія акружаюць мясцовы кірмаш менавіта ў пошуках Савіцкага. Людзі яго не выдаюць. Што праўда, была там адна бабулька, якая за грошы распавяла, дзе можна знайсці і злавіць Савіцкага. У Віцебску аднойчы сабралася велізарная нарада карнікаў, якія планавалі, як жа схапіць усю банду разам. На той нарадзе усім запомніўся адзін малады ротмістр. Ён выдатна ведаў тактыку Савіцкага і ўсё гэта распавёў ім. Ну, альбо такі момант. На Палесе аднойчы мясцовы кіраўнік паліцыі ездзіў па вёсках разам з праваслаўным архієрэем і заклікаў сялянаў: «Я вам заплачу грошы, калі вы выдадзіце Савіцкага». Я да чаго пра гэтыя тры гісторыі? А да таго, што і тая бабуля на кірмашы, і малады ротмістр на нарадзе, і святар на Палесе — гэта ўсё быў пераапрануты сам Савіцкі. У выніку яго ўсё ж такі злавілі. Савіцкі ў гэты час быў хворы на малярыю і лячыўся недалёка ад Гомеля. Для таго, каб яго злавіць, з Каўказу прыехала так званая дзікая дывізія. І вот толькі такімі сіламі менавіта хворага народнага абаронцу атрымалася арыштаваць. Ну, потым, канешне, і забіць. Што з гэтай гісторыі праўда, а што легенда, дакладна ніхто не скажа. Біяграфія Савіцкага яшчэ чакае свайго даследчыка.